Сярэдняя школа нумар 7 Брэста займае асаблівае месца ў адукацыйнай сістэме горада. Шматмоўе – адметная рыса гэтай установы. Тут на павышаным узроўні вывучаюць нямецкую мову. З 2006 года вядзецца падрыхтоўка вучняў для атрымання шпрагдыплома. Кіраўніцтва школы разумее, што сёння важна валодаць не адной, а некалькімі замежнымі мовамі. Таму надаецца увага і вывучэнню англійскай. А 2 гады таму ў вучэбны план уключана кітайская мова. Усё гэта толькі адна са сторонок 75-годовой истории 7-й школы. 75 лет – это очень серьезная дата. Более 5500 выпускников за это время вышло из наших стен. Это Эдуард Семенович Ханок, Сергей Лаврентьевич Макаренко. Даже представлять, кто они, я думаю, смысла и нет. Это многие известные другие выдающиеся личности, которые работают в разных сферах и направлениях народного хозяйства. Я хочу выразить уверенность в том, что тот темп, ту высокую планку, которую мы подняли, мы будем уверенно держать и в последующие долгие годы. 1323 вучня і 114 чалавек педагагічнага калектыва. Усе разам яны складаюць каманду, якая штогод паказвае вынікі. Сёлета ў скарбонцы 7-й школы 118 прызавых месцаў на алімпіядах розных узроўняў. Свой 75-гадовы юбілей сярэдняя школа нумар 7 адзначыла гучна. У абласным грамадска-культурным цэнтры сабралася шмат гасцей, сярод якіх ганаровыя выпускнікі школы, прадстаўнікі улады. Школа номер 7 имеет свое лицо. Школа номер 7 имеет свою лингвистическую немецко-китайскую фишку. Школа номер 7 показывает себя со всех сторон и, реально находясь в сердце нашего города, в центре нашего города, она находится в сердце и у каждого из брещан. Успомнілі і ўсіх кіраўнікоў школы і знакамітых выпускнікоў установы і ветэранаў педагагічнай працы. Са сцэны прагучала шмат успамінаў, пахвальных слоў і падзяк у адрас педагогаў навучальнай установы. Анастасія Цыкунда, Грана Капян, Юрый Плінта, тэлерадыёкампанія «Брэст».